Навіны першай суботы верасня вашай увазе прывітанне. 32-й дзень пісьменства наладзілі сёння ў беларускім горадзе Ліда. У Беларусі за кратамі утрымліваецца 32 грамадзяніна замежных дзяржаваў. Сёння раніцой кіберпартызаны атакавалі сайт беларускага металургічнага завода. У нямецкім Франкфурце на Майне ўсталююць памятную шыльду ў гонар беларускага пісьменніка Васіля Быкава. 6 і 7 верасня горад Ліда, што ў Гарадзенскай вобласці, прымае 32-й дзень беларускага пісьменства. Свята было заснавана ў 1994 годзе ў знак ушанавання нацыянальнай культуры, багацця і самабытнасці беларускай мовы. Пазней, пры разгортванні ўлады Лукашэнкі, шанаванне гэтае паступова касавалася, але свята засталося. Гала-канцэрт, жывая класіка, канцэрт, слова радзімы, моц і прыгажосць краіны, мастацкія фільмы і тэлеверсіі спектакляў паводле твораў беларускіх літаратараў, зразумела, вершы народнай мове. Усё гэта ў праграме. Зрэшты, такую акцыю пачаў адзін з беларускіх прапагандысцкіх каналаў. Загадзя вершы на мове чыталі ўсе, каму не лянота, альбо хто проста пагадзіўся на запрашэнне і абцерабаніў абы з рук. Вобразы милые родного краю, радость и смуток моя, что мое сердце до вас порывая, чым так прыкованы я. Толькі я лягу і вочы закрыю, бачу я вас пред сабой. Ціха праходзіце вы, як жывыя, зяючы мілай красой. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць сказкі сны, ясенья проталіны і лесу шелест весны, у полі дуб опалены. Аб ёй мне будзе ўспамін на ліпе бусел клёкатам і той стары амшалы тын, што лёг ля вёсак покатам. І ў белы дзень, і ў чорную ноч я ўсцяж раблю агледзены. Ці гэты скарб не збрыў дзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы не свеціць між вандоламі. Жыве сын дом маіх сям'я, і сніць ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына моя, усяго старонкай роднаю. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Не ведаю, колькі разоў перавярнуліся ў трунах беларускія класікі, але іх проста прымусілі гэта зрабіць. Прасякнуўшыся новаўводзінамі сучаснага перыяду, хтосьці ўзяўся праз штучны інтэлект за гэтак званае ажыўленне песняроў, прымусіўшы іх не толькі казаць свае вершы, але нават спяваць у рокавым стылі. Як на мою думку, гэта выйшла вельмі непрыстойна, нават, прабачце, пахабна. З гэтай пары я пачаў углядацца, па неба начное і зорку шукаю. У нямецкім Франкфурце на Майне ўсталююць памятную шыльду ў гонар беларускага пісьменніка Васіля Быкава, які пражыў у горадзе 2 гады на пачатку 2000-х. Мемарыяльную дошку змесцяць у парку непадалёк ад фінансавага цэнтру Франкфурту, дзе ўзвышаюцца знакамітыя шкляныя гмахі і віруе дзелавое жыццё. 2 верасня за ўсталяванне шыльды адзінагалосна прагаласавала гарадская рада горада. Беларускае слова гмах, дарэчы, вельмі падобнае па гучанні з нямецкім гемах, але значэнні ў іх розныя. У нямецкай мове гемах гэта прыгожа абстаўленая, элегантная жылая прастора. Тэлеграм-канал Deutsche Welle Беларусь, які паведаміў пра ушанаванне памяці Васіля Быкава, прапануе яшчэ больш прыкладаў і цікавых паралеляў паміж беларускай і нямецкай мовамі праз хэштэг слоўнік DW. Трамп у чарговы раз нагадаў Лукашэнку, што не дасць яму спакою праз ягоную нянавісць і злапомслівасць да сваіх апанентаў. Неважна, як ён назваў Лукашэнку ў сваім чарговым звароце, але гэта для вузкалобых і наіўных чыноўнікаў і прапагандыстаў, каб пацешыліся. Чарговы стрэл у бяздумную галаву Лукашэнкі адбыўся. Канешне, прапаганду, у тым ліку і прэс-служба беларускага дыктатара пра патрабаванне Трампа не паведаміла. У час гутаркі з журналістамі ў Белым доме прэзідэнт ЗША выказаў меркаванне, што ў найбліжэйшай будучыні Лукашэнка выпусціць шмат каго. Паводле словаў Трампа, гутарка ідзе пра 1400-1500 закладнікаў. Трамп паведаміў, што гэта можа адбыцца ў найбліжэйшы час. Як бы не харахорыўся беларускі палітычны злачынца, свой воўчы хвост яму падабраць, канешне, прыйдзецца.
Тым часам Financial Times надрукавала матэрыял пад назваю «Ці здолее Беларусь выйсці з ценю Расіі». Там гаворыцца, што краіна вельмі цяжка дае рады з высокай інфляцыяй і недахопам працоўнай сілы. Як бы Лукашенко не храбрыўся, што ён не пешка ў руках Пуціна, бо беларускага дыктатара быццам прызнаюць самыя ЗША, але палізняволеных яму прыйдзецца вызваляць, каб пераканаць заходніх лідараў у тым, што санкцыі мусяць быць паслабленыя. У Лукашэнкі, асабліва пасля адданасці Кітаю, няма больш магчымасці манеўраваць паміж усходам і захадам. ЗША і Еўропа адназначна далі зразумець, што рух наперад магчымы перш за ўсё толькі пасля вызвалення ўсіх, абсалютна ўсіх палізняволеных. Зараз найлепшы момант для гэтага, далей няма куды трываць. Хоць Лукашенко і застаецца ілжывым, і можа гэты працэс расцягваць на неазначаны час, як Пуцін быццам бы шукае мірнага вырашэння з Украінаю, але тут і іншая сітуацыя, і беларускі дыктатар мусіць гэта ўрэшце зразумець. Бывший президент должен подать в отставку! Роўна 5 гадоў таму асудзілі Марыю Калеснікову. 3 гады таму быў суд над праваабаронцамі «Вясны» Марфы Рабковай і Андрэем Чапюком. 6 верасня 2022 года ў Менскім гарадскім судзе быў вынесены прысуд 10 палітычным вязням. За падзеі 2016-2020 гадоў у Менску ды Брэсце Марфе прызначылі 15 гадоў зняволення, Андрэю Чапюку 6. Па выніках апеляцыі Рабковай і Чапюку скарацілі тэрмін усяго на 3 месяцы. Андрэя вызвалілі ў красавіку 2025 года, а Марфа дагэтуль знаходзіцца за кратамі. Праваабаронцы цэнтра «Вясна» падсумоўвае жахлівыя лічбы пераследу беларускіх вольнадумцаў. За мінулыя 5 гадоў зафіксавана больш за 100 000 фактаў рэпрэсіяў. Нягледзячы на штодзённы працэс вызвалення палітвязняў у сувязі з адбыццём тэрміну, змены меры стрымання і ў парадку памілавання, іх колькасць у Беларусі па-ранейшаму крытычна высокая. Не спадаюць факты і катаванняў палітычна матываваных закладнікаў Лукашэнкі. Зразумела, што абсалютна ўсе панясуць пакаранне за свае дзеянні, але людзі жывуць зараз і хочуць выжыць у гэтых нялюдскіх умовах. Пераліку грамадзянаў, якія маюць дачыненне да экстрэмісцкай дзейнасці, ўжо 5677 чалавек. За жнівень дадалі яшчэ 117 прозвішчаў, на 24 больш, чым у ліпені, і на 54 больш, чым у чэрвені. Міністэрства інфармацыі дадало яшчэ 31 кнігу ў спіс забароненых да распаўсюджвання ў Беларусі друкаваных выданняў. Агулам цяпер 141 пазіцыя. Хакерская група «Кіберпартызан» у дзень свайго 5-го дня народзінаў узламала сайт беларускага металургічнага заводу, што ў Жлобіне. БМЗ даўно знаходзіцца пад санкцыямі за сваё спрыянне рэжыму Лукашэнкі. Завод бярэ актыўны ўдзел у вытворчасці ваенных снарадаў для расійскага агрэсара. У горадні затрыманы мужчына, прадпрымальнік, але як чалавек, відаць, не вельмі адэкватны. Па папярэдняй інфармацыі, ён праходзіў памяшканне жаночых санітарных вузлоў, дзе ўсталёўваў камеру і тайна фатаграфаваў ды здымаў на відэа наведвальніц. То есть вот мужчина сегодня опять пришел, естественно, мы связались с Тарасом. Может, еще? Ничего, я даже телефон сейчас не включал. Телефон ваш, да? Да, да. Будьте задержаны, никто был царского вроде не начал разбираться. Что я на час. За спину. Так, чтобы вы не могли причинить вред окружающим и себе. Там жа ў горадні міліцыя сутыкнулася з яшчэ адной няштатнай сітуацыяй. У апошні дзень правядзення акцыі «Увага, дзеці» супрацоўнікі ДАІ прыпынілі аўтамабіль «Ауді», кіроўца якога на сваё няшчасце забыла ўключыць абавязковае ў гэты перыяд блізкае святло фараў. Нічога дзіўнага, у 49гадовыя мясцовыя жыхаркі прысутнічалі яўныя прыкметы ап'янення. Але ж у салоне знаходзіліся яшчэ і 2 14гадовыя дзяўчынкі. Жанчына нават асмелілася папрасіць адпусціць яе, бо дзецям трэба было хутчэй у школу, а самой на працу. Ды дзе там? Медасведчанне показало у яе арганізме наявнасць амаль праміля алкаголю. Доброе утро. Что же без света едете? Что же без света едете? Без света. Что же снимание детей? Так, сегодня последний день как раз. И в школу надо, мне на работу. А сколько девочка, которая справа сидит, лет? 14, обеим. Господи, разломалась. Авто. В детском саду. Нет. Нет, не пили. Кому-то не пили. Что, вино пили, пиво, что было? Ну, вино пили. Что-то. Пьяное что-то? Ну, не пьяное, уже. Конечно.
Парушальніцу чакае штраф у 200 базавых велічыняў, гэта 8400 беларускіх рублёў, ці 2000 і яшчэ амаль $800, а таксама пазбаўленне правоў кіроўцы на цэлых 5 гадоў. Такія навіны сённяшняга дня мы вам прапанавалі. Бывайце здаровыя і ўсяго найлепшага.